Республиканский научно-практический центр психического здоровья сегодня – это ведущее клиническое лечебное учреждение данного профиля в нашей стране. Гэта фрагмент з фільма Марыі Арэх пра знакамітую лякарню навінкі. Вітаем вас, сябры! Мы распавядаем пра навіны, месца якім толькі ў навінках. Менавіта ў навінках знаходзіцца галоўная беларуская псіхлякарня. А так пачынаецца шоу навінкі на знакамітым YouTube-канале Нехта. Як часта вы чулі саркастычную фразу аб тым, што камусьці ці чамусьці месца ў псіхіятрычным шпіталі? А як часта вы чуеце раз'юшаны дурдом нейкі? Па нейкай дзіўнай прычыне лякарні іншага накірунку, напрыклад, скурна-венералагічныя ці лякарні, якія спецыялізуюцца на захворваннях лёгкіх, не становяцца імёнамі намінальнымі. Гэта падкаст «Іншыя гісторыі», дзе я, журналістка Дар'я Гардзейчык, размаўляю з беларусамі і беларускамі, у якіх ёсць цікавы жыццёвы досвед, і пры гэтым усе яны з гэтым сваім досведам у нейкі момант апынуліся ў эміграцыі. Перш чым прадставіць сённяшнюю госцю, я хачу падзяліцца гісторыяй з уласнага жыцця. Па дзіўным супадзенні, калі мне было 14, участковая педыятарка адмовілася накіроўваць мяне да псіхіятра. Хаця ў мяне былі абсалютна відавочныя прыкметы трывожнага расстройства. Матывавала так: «Вось адпраўлю цябе да псіхіятра, паставяць на ўлік і ва ўніверсітэт жа не паступіш». Пра шмат год пасля таго здарэння я зразумела, што такое грэблівае стаўленне да псіхічных хваробаў як з боку абывальнікаў і абывальніц, так і з боку лекараў і лекарак невыпадковае супадзенне. Гэта стыгма, якая ляжыць на тых, хто пакутуе на пэўныя ментальныя разлады. Але ёсць такія асобы, псіхаактывісты і псіхаактывісткі, якія займаюцца акурат барацьбой з гэтай стыгмай. Дык вось сённяшняя мая госця акурат псіхаактывістка. І ў яе таксама ёсць ментальнае захворванне. І яшчэ яна жыве ў эміграцыі. Госцю маю завуць пані Мыш. Менавіта так яна вядома ў інтэрнэце і менавіта так просіць да яе звяртацца. І яшчэ мушу папярэдзіць, што гэта выпуск пра псіхічныя разлады. Тут узгадваюцца усякія цяжкія станы, дэпрэсія і селф-харм, і яшчэ вам можа падавацца, што структурнага аповеду месцамі не атрымліваецца. І мы трошкі скочым туды-сюды ў храналогіі, але гэта такая манера расказваць маю гераіне, такая вось асаблівасць. Карацей, хутка самі ўсё зразумееце. Прям соткай дэфініцыі тэрміну псіхаактывізм асабліва няма. Для мяне асабіста псіхаактывізм гэта якраз такі барацьба за правы людзей з ментальнымі захворваннямі. Гэта могуць быць акцыі, гэта могуць быць пікеты. Хто мае які-небудзь досвед кансультавання, там раўных кансультацый альбо псіхалагічных кансультацый, хто мае псіхалагічную адукацыю, можа праводзіць групы падтрымкі для самых розных людзей з дэпрэсіяй, з палярным эфектыўным разладам. Гэта могуць быць фестывалі. Нават нас у Менску калісьці іх ладзілі. Гэта можа быць проста з псіхаасвета, проста якія-небудзь карткі, лангрыды. За псіхаактывізм можна лічыць блогі, дзе людзі проста дзеляцца апдэйтамі па свайму стану, як ім падайшла там схема, якую ім выпісаў псіхіятр нядаўна. Схема — гэта значыць схема лячэння. То бок тыя лекі ў поўных дазоўках, якія прызначыў псіхіятр ці псіхіятрка. Можна сказаць, гэта такі прафесійны жаргон псіхаактывістаў і псіхаактывістак. Дарэчы, як вы разумееце, без псіхічных расстройстваў у анамнезе ў псіхаактывізм звычайна не трапляюць. І гісторыя пані Мышы унікальная тым, што яна стала займацца псіхаактывізмам яшчэ да паўналецця. Праўда, і сімптомы псіхічнага захворвання ў яе праявіліся даволі рана. Я была даволі дзіўным дзіцёнкам. Помню нейкі такі забаўны момант у дзяцінстве. Я думала, што я сабака. Разінка для валасоў, якая была, па-моему, нейкім часопісе. Я просто беру ее, там, мне было там 5 ці штосьці, апранаю сябе на шыю, і ідзем так з цёцяй у дзіцячы садок. Праўда, тады бацькам Мышы гэта не падавалася нечым моцна спецыфічным. Усе дзеці фантазуюць, гуляюцца. Больш відавочныя праблемы пачаліся, калі дзяўчынка пайшла ў школу. У мяне былі, карацей, праблемы з камунікацыяй. Там у мяне нейкія былі сваркі з маімі аднакласнікамі, настаўнікамі. У мяне былі гістэрыкі праз вучобу кожны дзень. І дзесьці там 8 ці сколькі гадоў мяне адвялі да псіхолага. Мне потым расказала сама псіхолог, што яна спрабавала мне неяк там выцягнуць у гутарцы. Аднак адны толькі размовы Мышы слаба дапамагалі, і псіхолог параіла яе маці звярнуцца да псіхіятра.
Аднак маці адмовілася. Адмовілася. Пра што? Пра стыгму. Сапраўды даволі часта бацькі адмаўляюцца адвесці дзіцёнка да псіхіятра, таму што мой дзіцёнак не такі, маё дзіця нармальнае. Праўда, які не такі? І што такое ўвогуле псіхічныя захворванні? І як там адбываецца лекаванне, людзі звычайна ведаюць мала. Звярнуцца да псіхіятра вымушаюць толькі нейкія відавочна сур'ёзныя праблемы, якія немагчыма ігнараваць. Першае, што ў мяне было прям сур'ёзнае, пра што прыйшлося ісці да псіхатэрапеўта, гэта параноя. То бок гэта не такая параноя, якая у межах здаровага стана, якая можа быць праз моцныя стрэсуючыя фактары. Нашым слухачам такое можа быць вядома пасля рэпрэсіяў, пасля міграцыі ў іншую краіну. Не, гэта пачалося яшчэ да 2020, уже было 16 гадоў. Я ўжо тады чытала просто штосьці звязанае з псіхіятрыяй. І я такая думаю, все, у мяне трывожны разлад нейкі, гэта просто трывога, а там як бы, вы бачыце, там было не зусім трывога. І яна мне такая кажа, ну, слухай, Міш, я не магу табе некалі дапамагчы. І дае мне нумар псіхатэрапеўта дзіцячага, які, паходу, разбіраўся з псіхотыкай. Але у мяне была такая мэрская траўма на тэлефонныя званкі, і я просто не патэлефанавала, нават пабаялася. У меня быў ужо тады страх людзей, які вось зараз, ён паціху такі знікае, але тады ён быў даволі вялікі. Больш-менш нармалёва, пашукаўшы ўсе там гэтыя водгукі. Я звярнулася да псіхатэрапеўта. Прыходжу, расказваю там, рукі паказваю, звычайна такая працэдура паказаць рукі. Суцыдэльныя там думкі, яшчэ штосьці. Потым яна падклікае маю маму і кажа, ну, слухайце, это, паходу, параноя, гэта рядовы разлад. Тут трэба патлумачыць, як увогуле псіхіятры і псіхіятаркі класіфікуюць нашыя станы. Пачнем з таго, што існуюць акцэнтуацыі характара. Гэта характарыстыкі здаровых людзей. Напрыклад, вы прайшлі тэст у інтэрнэце і высветлілі, што ў вас істэроідная акцэнтуацыя характару ці шызоідная. Можа быць, гэта і так, але ў любым выпадку акцэнтуацыя гэта не сімптом хваробы. Гэта норма. На ўзровень ніжэй, насамрэч, дзяліць асаблівасці нашай псіхікі па ўзроўнях гэта вельмі спрэчная ідэя, таму разумейце, што гэта ўсё вельмі умоўна, проста каб прасцей патлумачыць. Дык вось, гэта так званы неўратычны ўзровень. Тут ужо пачынаюцца хваробы, і яны лікуюцца таблеткамі і псіхатэрапіяй. Якія гэта станы? Напрыклад, генералізаванае трывожнае расстройства, ці расстройства харчовых паводзінаў, ці рэкурэнтнае дэпрэсіўнае расстройства. Што паказальна, ад гэтых расстройстваў можна пазбавіцца ўшчэнт. Была дэпрэсія, пачалі прымаць лекі, не стала дэпрэсіі. Ніхто, канешне, не можа гарантаваць, што яна ніколі не вернецца, але, прынамсі, калі лячыцца, то ў вас абавязкова будуць перыяды без гэтай прыкрай сімптаматыкі. Яшчэ ніжэй на ўзровень, ці на іншай галіне нашага псіхіятрычнага дрэва, ідуць расстройства асобы. Раней іх называлі псіхапатыяй. Напрыклад, памежнае расстройства асобы або нарцысічнае расстройства асобы. Расстройства асобы гэта значыць, што ва ўсёй асобе, ва ўсім характары чалавека прысутнічаюць пэўныя змены, пэўныя элементы, адрозныя ад умоўнай нормы. Вельмі грубае параўнанне, але ўявіце сабе, што ёсць дзве асобы з гінекалагічнымі захворваннямі. У адной якая-небудзь хвароба маткі, напрыклад, эндометрыёз, а ў другой паталогія страення маткі. Дык вось ад эндометрыёзу можна пазбавіцца ўшчэнт і жыць у межах медычнай нормы. А вось з паталогіяй страення мала што магчыма зрабіць. Застаецца толькі прыняць асаблівасці гэтага страення, кампенсаваць, што атрымаецца, і навучыцца з гэтым жыць. Так прыблізна з неўрозамі і расстройствамі асобы. Ад неўроза можна пазбавіцца ўшчэнт, а расстройства асобы гэта такая змена канструкцыі, якую можна толькі адаптаваць пад соцыум, але цалкам змяніць мала рэальна. І тут мы дайшлі да псіхатычнага ўзроўню. Тут абітаюць псіхозы, спутнікі якіх брэд ці трызненне па-беларуску, галюцынацыі, даарганізацыя мыслення і ўсе астатнія малапрыемныя рэчы. Дык вось, брэдавае расстройства, якое дыагнаставалі мышы, адносіцца акурат да псіхатычнага ўзроўню. Шизофренія гэта ў шызаспектры. Шызаспектр гэта група разных разладаў, у якіх ёсць псіхатычная псімптаматыка, але гэта не заўсёды шизофренія. Слухайце, едце ў ПНД дзіцячай навучынай, я вамі не магу займацца. Я кажу, межаны ўлік паставіць. Такі, вот так вот. Прыватных дзіцячых псіхіятраў у Беларусі няма увогуле па законе. І неяк я забіла, маці забіла, хаця яна ўсё пачула.
Што ж такога пачула псіхатэрапеўтка, што паставіла мышы менавіта гэты дыягназ? Першае, што я сказала псіхіатраўту, то што мне трывога, моцны страх, істотны такі звярыны ці што. Прычым там асаблівых падстаў для гэтага страху няма, ты можаш проста там стаяць на прыпынку ці на станцыі метро і проста так адчуваць сябе фізічна нават. Боль дзесьці такая фізічная ёсць. Яшчэ агрэсія. Не адкрыта, там не арала, не кусала нікаго, не. Проста пашыплівала, злосна глядзела на абсалютна рандомных людзей, якія проста на мяне маглі паглядзець, а я разумею, што не гэта на мяне, а гэта значыць, што яны мяне ненавідзяць, і ўвогуле не ўсе гаўнюкі. Я думала, што за мною сочаць. Наверное, самае класічнае, што ёсць у параноі, тыпу за табой сочаць, бред пераследу. Я такая думаю, што за мною сядзяць прама вось вот телефон, вось камера раз, вось камера два, вось экран. А экран праглядваюць. І праглядваюць пераважна два сайты. Pinterest і Фікбук. Я просто пастаянна чысціла браузер, я усталявала VPN, нават 2, і праз яго сядзела. Просто таму, што я думала, што гэта мяне неяк уратуе. Сама сабе заклеівала камеры, але ніякіх там галюцынацый, нічога такога, вось просто такія вось думкі вельмі вясёлыя, скажем так. Наверное, самых такіх забаўных это было тое, што я думала, што мой аднакласнік хоча мяне на вечарыне пабіць, яшчэ щось сама зрабіць. Я просто хадзіла ў масцы. Праз гэтае у меня все-таки закрепілася моя звычка весці блог з маскаю, типа такога. І быў яшчэ момант, любы намёк на агрэсію з боку нейкіх чалоў, і просто пачынаецца гістэрыка, пачынаю верещаць, нам капец, яна нас падзе біць, яшчэ штосьці. Ну і тое, што потым не памяняла дыягназ, такая маленькая дэталь, тое, што думала, што мае думкі чытаюць. Сяджу такая, рыхтуюся да ЦТ. Аб чымсьці падумала, я разумею, што гэта прачыталі. Мне сорамна, я павінна перастаць думаць, таму што яны ўсё прачыталі. Ну, у цэлым гэта плюс-мінус сімптаматыка, якая ў мяне была і якая, дарэчы, апошні раз з'яўлялася тыдзень таму, але яна была вельмі лёгкая і шчыра. Часам мне складана адрозніць параною нармальную, ад хваробнай. Я даволі трывожны чалавек, у мяне ёсць магічнае мысленне. Магічнае мысленне — гэта перакананасць, што на рэчаіснасць можна ўплываць з дапамогай сімвалічных, псіхічных або фізічных дзеянняў і думак. Напрыклад, Фрэйд лічыў, што магічнае мысленне ляжыць у падмурку ўсіх рэлігій, суеверый і магічных практык. То бок, вы правялі рытуал па выкліку дажджу і пайшоў дождж. Магічнае мысленне ў той ці іншай ступені ёсць у нас ва ўсіх, бо наш мозг накіраваны на тое, каб шукаць узаемасувязі. І, напрыклад, калі мы апранулі пэўны талісман на экзамен, а потым здалі той экзамен на выдатна, то нам можа пачаць падавацца, што справа выключна ў талісмане. Гэта ёсць магічнае мысленне. Але ёсць розніца, ці проста апранаць пэўны талісман перад экзаменам, ці, напрыклад, праводзіць складаныя рытуалы, ісці на экзамен нейкім пэўным шляхамі, пазбягаць пры гэтым пэўных аб'ектаў, і калі не атрымліваецца пазбягаць, то нават не ісці ў аўдыторыю, бо ўсё адно экзамен завалім. Ну і, канешне, ёсць розніца, ці рыхтуецеся вы да экзамену, ці проста спадзеецеся на талісман. Пры ўсім пры гэтым, у тых брэдавых ідэях мышы пра тое, што за ёй быццам бы сочаць, быў пэўны рэальны складнік. Ёй не падавалася, што за ёй сочаць нейкія магічныя істоты з паралельнай галактыкі ці хтосьці. Яна была ўпэўнена, што гэта беларускае КДБ. Менавіта беларускае КДБ, ніякое іншае. У мяне проста была сітуацыя, пасля якой пачала заганяцца, што за мной будзе следзіць КДБ. Наколькі я помню, некаторыя сябровак проста не разумелі, што за параноя ўвогуле, яны проста не разумелі, што адбываецца. Дарэчы, сяброўкі ў мышы заўсёды былі, нягледзячы на яе праблемы з камунікацыяй у дзяцінстве. І нягледзячы нават на яе месцамі складаныя псіхічныя станы. У цэлым яны былі. І калі мне пачалася дэпрэсія, таксама быў чэл. Мы ўвогуле пачалі сяброўства з таго, што мы сказалі адзін аднаму, які ў нас дыягназ. У мяне гэта было ўжо ў 11 класе. І, па-мойму, у мяне прям апошні крок, каб яшчэ больш пагоршыць мой стан, гэта быў якраз такі, прэзідэнцкая кампанія. Так, мыш выпускалася са школы ў 2020 годзе. Вот последний звонок прозвенел. Так ёй не пашчасціла. А ў верасні 20-го яна мусіла ісці ва ўніверсітэт. Горш стала становіцца, калі я ўжо пайшла вучыцца ва ўніверсітэт. Мяне прынялі на бюджэт, я тады не парадавалася. Мне было ўсё роўна, я такая, ну і што?
Я поступила на факультэт, на які я марыла паступіць. Ну і што? Гэта, дарэчы, прыкмета дэпрэсіі, калі нейкія падзеі, якія аб'ектыўна мусяць выклікаць у нас радасць, нас не радуюць. Ужо такія вось думкі тыпу, а навошта мне кудысьці ісці? Тупа іду пасля параў па лесвіцы ўніз, каб выйсці на вуліцу, каб паехаць дамой, і проста думкі, а навошта? Я ведала, што такое дэпрэсія, але чамусь у мяне проста ў галаву не прыходзіла, што мне што там тыпу такое. Потому что это просто от дурости. Тыповыя дэпрэсіўныя думкі пра адсутнасць сэнсу, а навошта жыць, а які сэнс уставаць раніцай, для чаго я ўвогуле працягваю нейкую руціну, калі радасці няма, не прымусілі мыш звярнуцца да лекара. Але адной з раніцай яна прачнулася з рашучасцю сябе пашкодзіць. Гэта была такая моцная навязлівая думка, што мыш спужалася, перасіліла сябе і звярнулася да псіхатэрапеўткі. І, карацейна кажа, ну, цябе там псіхатычная дэпрэсія, пей флёнксол. Праз 2 тыдні вы ўжо абсалютна іншы чалавек. То бок, я пачала маляваць, пачала чымся займацца. Канешне, мне было вельмі складана вучыцца. Я думаю, гэта нават старому чалавеку складана, калі шчыра. Але пасля таго, як дэпрэсіўны эпізод скончыўся, у мышы пачалася манія. То бок такі стан, калі ў чалавека вельмі высокі настрой увесь час, пачуццё радасці і шчасця, яўна завышаная самаацэнка, маўляў, я ўсё магу ў гэтым свеце, і падвышаная прадуктыўнасць. Такое, ведаеш, адчуванне эйфарычнае я ні з чым не зблытаю. Абсалютна ні з чым. Я здавала экзамен, я напісала за 15-10 хвілін 10-30-40 пытанняў. Я такая пачакала, пакуль у мяне не пачнуць сыходзіць аднагрупнікі, каб не падумалі, што я спісала. Сыходжу, еду у маршрутцы кудысьці за горад, пішу там камусьці, што ўсё проста маё жыццё найлепшае, ўсё проста офігеть, і проста я выходжу, хаджу па лесе, потым на мяне папалі клешчы, мне трэба раптоўна ехаць да хлопца, каб мне ён паглядзеў маё цела. А потым разумею, такая некая выснова, у мяне ахраняе энергія, але я не ведаю, што рабіць. Еду да хлопца, мы там тусуем, ён мяне спытаў нават, па-мому, ці я ў парадку, уязджаю. А на клешчэй ты себе праверыў? Не. Я прыязджаю, тыпу, каб зрабіць перасадку, каб даехаць да інтэрнату. Я разумею, што за мной сочаць. Добрае утро. Адчуванне, нібы да цябе глядзяць. І, собственно, я такая просто уже пачынаю злавацца. Я даязджаю, выпіваю нейралептык, по-моему, нават больш, чым трэба, і просто заснаю. Таму што я разумею, што калі я не засну, можа пайсці далей. У меня некая крытыка была, што будзе, калі я даведу гэта далей. Бо, ну, можна да псіхоза тогда ісці. А наступны дзень я просто манія скончылася, так сказать. Всем дзякуй за ўвагу. Заўважце, што калі не ведаць усё тое, што адбывалася ў мышы ў галаве, то можна падумаць, што гэта звычайны дзень студэнткі, якая здала экзамен і радуецца. Ну, захацелася пасля экзамену паехаць у лес. Нават з улікам таго, што яна і не ведала той лес, ну, прагулялася і напужалася кляшчоў. Ну, дык у лесе сапраўды бываюць кляшчы. Ну, паехала, патусіла з хлопцам, а потым вярнулася ў інтэрнат. Што такога? А такога менавіта гэтыя рандомныя хуткія думкі, якія захопліваюць у свой патокі, прымушаюць тэрмінова нешта рабіць, не падумаўшы. З'явіўся імпульс пагуляць у лесе, пагнала ў лес. З'явіўся імпульс праверыцца, ці не начапляла кляшчоў, паляцела да хлопца. Прычым на кляшчоў у выніку так і не праверылася. Але, дзякуй Богу, мыш ужо ведала, што такі стан – гэта манія. І каб не ўпасці ў псіхоз, трэба выпіць нейралептык, які ёй прызначыў лекар, зразумела, і ісці спаць. Ведала гэта ўсё мыш, бо дыягназ брэдавае расстройства, з якога яна пачынала, ёй ужо змянілі на шызаэфектыўнае расстройства. Вось як гэта было. Псіхатэрапеўт, якога мне параілі, ён кажа, выйдзеце, калі ласка, з кабінету, я чакаю минут 5 ці больш, ён прыносіць заключэнне, таму што ён мяне адмовіўся. Ад мяне шмат хто адмаўляўся, насамрэч, за ўвесь час майго досведу з псіхатэрапеўтам. І тут трэба патлумачыць, у чым розніца паміж лекарам-псіхатэрапеўтам і лекарам-псіхіятрам. Мы зараз кажам менавіта пра людзей, у якіх на дзвярах кабінетаў напісана менавіта лекар-псіхатэрапеўт, іх адрозненне ад псіхіятраў. І мы зараз кажам толькі пра Беларусь. Дык вось, лекары-псіхатэрапеўты могуць займацца і лічыць медыкаментамі толькі людзей, якія маюць расстройствы з нашага неўратычнага ўзроўню. Памятаеце, дэпрэсіўнае расстройства, РХП, генералізаванае трывожнае расстройства. І яшчэ яны могуць прызначаць лекі людзям з расстройствамі асобы. А прызначаць медыкаменты людзям з псіхічнымі хваробамі, памятаеце, дзе ёсць брэд, галюцынацыі, парушэнне мыслення, вось гэта ўсё, яны не могуць. Як, напрыклад, не можа тэрапеўт прызначыць супрацьзачаткавае.
не яго сфера кампетэнцыі. Потым мне паралі псіхіатра. Там ён скажа, ну, у мяне пад пытаннем для вас разлад шизафектыўнага спектра, то бок там шизафектыўныя гэта 3 варыянты. Дэпрэсіўны, маніякальны, змяшаны. Нягледзячы на тое, што псіхіятр не даў рады вызначыць, які менавіта гэта тып, было зразумела, што мышы варта, акрамя фармакатэрапіі, то бок прыёма лекаў, падлучыць яшчэ і псіхатэрапію. Псіхатэрапія ўвогуле вельмі файная рэч, якая працуе і з няўрозамі, і з расстройствамі асобы, і нават з псіхічнымі разладамі. Праўда, ёсць свае нюансы. Псіхіатр вырашае, калі лепш пайсці на тэрапію. Там ужо яшчэ ў мяне псіхіатр сам казаў, што менавіта лепш, тыпу там ДБТ, КПТ, яшчэ штосьці. ДБТ і КПТ – гэта розныя формы псіхатэрапіі. ДБТ – гэта дыялектыўна-біхевіаральная тэрапія, а КПТ – когнітыўна-паводзінавая тэрапія. І не мае асаблівага сэнсу зараз тлумачыць, чым менавіта адрозніваюцца гэтыя два падыходы, гэта такія вузкая прафесійныя аспекты. Але ж для людзей з рознымі дыягназамі лепей пасуюць розныя віды тэрапіі. Калі ёсць яшчэ, ведаеш, такія рэчы, абмежаванні по тэрапіі, то бок не ўсе тэрапіі паказаны тым жа псіхотыкам, як я, напрыклад. MDMR, якая... То бок Eye Movement Desensitization and Reprocessing перакладаецца як дэсенсібілізацыя рухаў вачэй і паўторная апрацоўка. Карацей, гэта яшчэ адзін з відаў тэрапіі. Працуе, якая там ужо амаль там дзесь не медыцынска даказаная, якая працуе супраць траўмаў, траўматычных івентаў, і яна такім, як я, супрацьпаказана. Мой псіхатэрапеўт баяўся, што мяне можа гэта справакаваць псіхоз, нават хадзіў да супервізара, каб паразмаўляць пра гэта. Вось. Так што гэта даволі складаная тэма, калі гэта вялікая псіхіятрыя. У мяне зараз схема-тэрапія. Ну, гэта ўвогуле іншая, то бок псіхіка з розных частак складаецца. Дзіцячая, дарослая, копінг-механізмы, уязвімая частка. Мы дзейнічаем па гэтых схемах, там, па схемах копінгаў, адэкватных, неадэкватных, уязвленай, здаровай частцы. Мы разбіраем сітуацыю. Ну, там некалькі стадій. Пакуль што гэта стадія, як бы, распазнавання копінгаў, добрых ці недобрых, і магчымасць, як можна было б змяніць сітуацыю з здаровых копінгаў. Напрыклад, у сітуацыі, калі чалавека накрывае шквал розных складаных эмоцый, яму ці ёй гэта можа падавацца проста непераносным. І тады чалавек можа выкарыстоўваць той жа селф-харм, каб пераключыцца з моцнай трывогі, сораму, крыўду і злосці на фізічны боль. То бок гэта прычыненне пашкоджанняў, гэта копінг, спосаб даваць рады. Праўда, нездаровы. Здаровым копінгам было б, напрыклад, застацца сам-насам, умыцца халоднай вадой, назваць тыя эмоцыі, якія зараз адчуваеш, і пакрысе пачаць разматваць клубок, што менавіта такія эмоцыі выклікала і што з гэтым усім можна зрабіць. Гэта здаровы копінг. Карацей, схема тэрапіі дапамагае распазнаваць такія нездаровыя копінгі, якія мы можам выконваць проста аўтаматычна, і ў стрэсавых сітуацыях замяняць іх на здаровыя. А стрэсавых сітуацый у пані мышы не бракавала. Як вы памятаеце, яна вучылася на хімфаку і разумела, што не вывозіць вучобу. Гэта быў 2021 год, і абстаноўка ў краіне таксама не дадавала пачуцця спакою. Кароче, у мяне была гістэрыка. Я такая, ну ўсё, я адлічваюся. І, карацей, выбрала тое, што мне больш цікавіла, псіхалогія. Нават мне хутчэй псіхіятрыя цікавіць, але псіхалогія таксама крута. Пайду-ка я перавозіцца з хімфака БДУ на ФФСН. ФФСН – гэта факультэт псіхалогіі і сацыяльных навук БДУ. Але мы ж туды не перавялася. Ну, па-першае, праз каласальную акадэмічную розніцу, якую трэба было здаць за 1 месяц. А па-другое, акурат тады пачалося паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну. А потым вайна, собственно, я такая... Адукацыя, наверное, у Літве лепш. Па шчырасці, справа была, канешне, не толькі ў адукацыі, а ў тым, што мы ж на той момант уже займалася псіхаактывізмам, а пасля 24 лютага 2022 года беларускія ўлады сталі яшчэ больш жорсткімі датычна ўсяго актывізму. Што менавіта мы ж рабіла ў Беларусі, пакуль была такая магчымасць і як яна ўвогуле патрапіла ў актывізм, яна зараз сама і раскажа. Справа была ў 2020 годзе, калі ў мышы пачалася дэпрэсія. Я была ў нейкім чаціку, які стварыла дзяўчына, якая, наверное, дагэтуль вядзе дзённік сваёй дэпрэсіі. І, карацей, дадалі аднаго чэла з Беларусі. І ён мне напісаў: я бачу, што вам вельмі дрэнна, давайте вы прыедзеце на нашу групу падтрымкі па дэпрэсіі ў Менску. Група падтрымкі былі ў клубным доме «Адкрытая душа». Гэта такая менская арганізацыя, якая падтрымлівае людзей з псіхічнымі разладамі. Потым я проста пачала яму там 10 дапамагаць.
Яшчэ было тое, што я пайшла на курс псіхаактывістаў ад псіхаактыўна, псіхаактыўная, расійская супольнасць. Я пачала весці свой блог у інсце. Акрамя таго, мыш пачала падпрацоўваць і валанцёрыць ва ўсякіх псіхаасветніцкіх платформах. Яна рабіла ілюстрацыі, пісала тэксты, напрыклад, для расійскага медыа пра псіхічнае здароўе «Крыша» і для беларускай псіхаасветніцкай платформы «Галасы». Што паказальна, мыш патрапіла ў вельмі маладую супольнасць. Напрыклад, тая ж ініцыятыва «Псіхаактыўна» была ледь не першай у СНД-прасторы, якая рабіла усякае псіхаактывісткае. І з'явілася яна толькі ў 2018 годзе. У Беларусі, як кажа мыш, псіхаактывісцкі рух быў зусім слабенькі, актывістаў і актывістак можна было пералічыць па пальцах дзвюх рук. Зразумела, што такая асоба, як мыш, пачала займацца ўсім магчымым. І валанцёрствам у клубным доме, і маляваннем ілюстрацый, і напісаннем артыкулаў, і ўласным блогам, таму што працы было непачаты край. А што яшчэ заставалася рабіць, калі людзі з псіхічнымі разладамі ў той час, ды і зараз па шчырасці, маюць не вельмі шмат крыніц інфармацыі, каб разабрацца, што з імі сапраўды адбываецца. У людзей, якіх я ведаю, былі праблемы, каб зразумець, што ўвогуле адбываецца, таму што ў інтэрнэце амаль нічога няма. Ладно, 5 год таму яшчэ штосьці было, вось 10 таму гэта ўвогуле складана ўявіць сабе. Людзі дайшлі да асазнання тыпу таго, што можа неяк паспрыяць сітуацыі са стыгмай той жа. Вось толькі там 18-й год, наверне. Тут я мушу скарыстацца прывілеем вядоўцы і прывесці ў прыклад зноў сваю ўласную гісторыю. Як я зараз разумею, маё генералізаванае трывожнае расстройства маніфеставала годзе яшчэ ў 2016, калі не раней. Дык вось у расійскамоўным інтэрнэце тады былі толькі кнігі доктара Божадарой Курпатава. І па гэтай тэме нічога іншага нельга было знайсці, прынамсі, у мяне не атрымалася. І пошук па запыце «мне ўвесь час страшна, што рабіць» не выдаваў нічога больш падобнага на навуку. А між іншым, нават у тыя цёмныя часы ўжо існаваў клубны дом «Адкрытая душа», куды пані мыш урэшце патрапіла на групу падтрымкі, а праз некаторы час нават сама пачала весці такія групы. Напрыклад, я хадзіла на групу падтрымку па дэпрэсіі. Туды звычайна могуць нават быць вядоўцамі не псіхолагі, не псіхатэрапеўты, гэта могуць быць проста роўныя кансультанты, могуць быць проста валантэры. То бок, як увогуле, прынамсі, наша група выглядала, кожны расказвае, як прайшла яго тыдзень і кажа, ці ёсць запыт. Запыт — гэта тэма, ці пытанне, ці сітуацыя, якую хочаш разабраць на групе. Калі чалавек скончвае, яму кажуць фідбэк. Калі ён гэтага захоча, конечно же. І так праходзіць шэрінг, потым пачынаюцца запыты, іх абмяркоўваюць. Калі там вядоўца з нейкімі там прыколамі тыпу метафарычных картаў, могуць быць і такія інтэрактывы, такія гульні ў метафарычнай картай. Разабраць сітуацыю з дапамогай метафарычных карт. Потым, як час сканчаецца, таму што звычайна на ўсе запыты не хватае часу, все кажуць, чым яны сыходзяць, і, собственно, група сканчаецца. Па-першае, гэта не замена псіхалагічнай дапамозе, то бок гэта як такое спамагальнае. Гэта падтрымка, калі чалавеку ўсё ж такі гэта патрэбна, калі ён хоча, таму што ёсць людзі, якія адмаўляюць такое, на гэта хадзіць, ім гэта не патрэбна. Не заўсёды людзі, якія не перажылі тое ж самае, што перажыў чалавек, не можа аказаць такой падтрымкі і такой валідацыі, такі ж падобны досвед, як яшчэ гэтага чалавека. То бок чалавеку дазнаецца, што можа быць у іншых, што ён не адзін такой. Побач хтосьці ёсць, хто такі же, як ты. Вы можаце дапамагчы адзін аднаму. Ёсць людзі, якія ходзяць на групы падтрымкі праз адзіноту. Це таксама сацыялізацыя, і людзі знаходзяць там сяброў. Мыш, дарэчы, таксама знайшла там сяброў-сябровак. Некаторыя з іх зараз таксама ў эміграцыі, з імі яна спаткаецца пры выпадку. Дарэчы, а як увогуле паўплывала эміграцыя на стан мышы? І як яна сябе зараз адчувае ў параўнанні з тым, што было да прыёму лекаў, псіхатэрапеўтавіскай дзейнасці? Некаторыя рэчы яе моцна здзіўляюць у самой сабе. Я ўвогуле гляджу, як я паспела так шмат пазнаёміцца з такой колькасцю людзей. Я раней не магла людзям напісаць у ВК. У параўнанні з 2020 годам проста гэта неба і зямля проста. Псіхатэрапія у маім выпадку, я думаю, важна, як мінімум праз тое, што камунікацыі трэба было наладжваць, і я наладжваю іх, і я вельмі гэтаму рада. У мяне нават зараз ўсё менш і менш дэперсаналізацыі. Я нават не помню, калі апошні раз я адчувала. Дэперсаналізацыя — гэта такі псіхапаталагічны сімптом, калі папросту чалавеку пачынае казацца, што ён гэта не ён, ці яна гэта не яна. Ты як быццам глядзіш на сябе звонку, і яшчэ можа быць адчуванне, што дзеянні, якія ты робіш, абіраеш рабіць не ты,
Ты сабой увогуле не кіруеш. Цікавы, канешне, сімптом, але прыемнага мала. Трывога, дарэчы, таксама менш, то бок у мяне гэты вось прышпіл з ну ладно, нячотнай лічбы як шчаслівыя, гэта ладна, гэта яшчэ аставім. А так проста трывогі меней, ўсё цэлым плюс-мінус ок, хаця ў мяне бываюць такія моманты, але я бачу, што ўсё-такі тэрапія і псіха, і медыкаментозная, яны даюць мне плады, і ў цэлым то, што я штосьці раблю, гэта вельмі добра. Дарэчы, пра цотныя і няцотныя лічбы вось тут акурат прышпіл з магічным мысленнем. На якія фактары вы зважаеце, калі абіраеце, напрыклад, месца ў вагоне цягніка? Напэўна, аддаленасць ад выхадаў, ад прыбіральні, ад вакна. Можа быць, гэта плацкарта вам прынцыпова ехаць на ніжэйшай палічцы ці на вышэйшай. Наўрад ці вы ўвогуле заўважыце, які гэта будзе нумар месца. А вось пані мыш заўважае. І калі можна абраць нумар месца, то яна хутчэй абярэ няцотны нумар. Але як яна сама кажа, гэта хутчэй дробязная звычка, якая ні на што не ўплывае. Накшталт я прям сказала ўсё. Гісторыя, канешне, там все свае жыццёвыя не расказала, гэта было б занадта, канешне. А ўжо пасля запісу мы з мышу ўспомнілі, што забыліся абмеркаваць словы. Словы, якія ўплываюць на тую самую стыгматызацыю. З свайго досведу, калі мне было, наверное, толькі гадоў 15, 14, 10, так, я зведалася, што ідыёт, што алігафрен, вось гэтыя ўсе словы, гэта ўсё старыя назвы ЗПР. ЗПР – гэта затрымкі псіхічнага развіцця. Хваробы як абразы – гэта частка мовы. Ёсць ужо слэнгавае слова «шиз», напрыклад, я шчыра кажучы, я сама яго ўжываю, прычым не абражае само па сабе як чалавека з дыягназам, хутчэй як яго паводзіны. Собственно, з развіццём псіхалагізацыі насельніцтва гэтага стае менш. Ёсць такі аккаунт у інсце Psychophobic. Там якраз такі разбіраюцца, што не так з тым ці іншым выразам. І шчыра, я не заўсёды з імі згодная, але там ёсць размеркаваныя тлумачэнні, што не так і што можна змяніць. Тут я ізноў успомніла свой досвед і тое, што мне, перш чым звярнуцца па дапамогу да псіхатэрапеўта, трэба было для самой сабе прыняць, што я сапраўды ненармальная, псіхованая, хворая на галаву. Чаму не дрэнна быць хворай на страўнік, але вельмі дрэнна быць хворай на галаву, я тады не думала. Але дадаткова перажывала праз тое, што ўсе абразы, якія більна ўжывалі ў мой бок мае аднакласнікі і аднакласніцы, аказаліся праўдай. Што я магу сказаць дакладна, я не хачу, каб мае дыягназы ўжывалі як абразы. Хаця як абразы ўжываюць толькі агульнае хворая на галаву, а ніякіх крыўдных слоў, утвораных ад трывогі і дэпрэсіі, чамусьці няма. Дэпрэсія, трывога, наверное, яна нават рамантызавана, прадстаўлена ў медыа. Раней быў тамблер на вышыні, зараз хтось хоча нават TikTok. Там ёсць відосікі, якія як бы і рамантызуюць і дэпрэсію, і нейкія стэрэатыпы, але з іншага боку, я лічу, што яна не так больш выражана, таму што як бы ёсць псіхпрасвет. У 14 годзе така не было, у 24-м ужо ёсць. З кожнага праса пра гэта гавораць. Але мала таго, што ёсць пэўная рамантызацыя, якая абясцэньвае тое, што я перажываю, маўляў, падумаеш, дэпрэсія, гэта што проста ляжыш пад сумную музыку і глядзіш у дождж. Ёсць яшчэ і звышдыягностыка. Калі людзі чуюць апісанне хваробы з 3 слоў і прысвойваюць яе сабе, не патрапіўшы да лекара ці лекаркі, і гэта быццам бы таксама вядзе да пэўнага абясцэньвання. Калі навокал шмат людзей, якія заяўляюць, што ў іх дэпрэсія, біпалярнае расстройства, памежнае расстройства асобы, ПРА, ці СДВГ, сіндром дэфіцыту ўвагі і гіперактыўнасці, гэта як у казцы пра хлопчыка, які крычаў ваўкі. Складана ставіцца сур'ёзным потым да людзей, якія насамрэч маюць нейкія з гэтых дыягназаў. Овердыягностыку я, калі шчыра, трошкі асуджаю. Гэта не толькі рамантызацыя, гэта яшчэ і наступствы псіхалагізацыі. Чалікі думаюць, што яны разумней за псіхіатру, тэрапеўтаў, якія там вучыліся гадамі. Мне там я магу апраўдаць свае дзеянні. Ой, у мяне СДВГ. Вельмі скользкая сітуацыя з СДВГ і раз ад аўтыстычнага спектру і СДВГ. У МКБ-10, на які як бы дыягнастуецца ў Еўропе, гэта дзіцячы разлад. У дарослым гэта магчыма, каб табе яго паставілі, але гэта трэба шукаць спеца, і не заўсёды не паўсюль ты яго знойдзеш. Карацей, у гэтага ёсць і добрыя бакі,
Гэта мае сэнс, калі вы штосьці сабе падазраеце, і у вас ёсць магчымасць пайсці да доктара. Шчыра, я таксама сабе трохі самадыягнаставала, калі ў мяне не было там 16 гадоў. Кожны раз гэта было зусім іншае захворванне ад таго, што я думала. Вось такая размова з пані мышу ў мяне атрымалася. Амаль дзіўным чынам міграцыя не адбілася моцна на яе псіхічным стане. Наадварот, паколькі яна ўжо доўгі час у тэрапіі, прымае лекі, займаецца улюбёнай справай і мае шырокую сетку кантактаў, яна даволі добра дае рады з вучобай і актывісцкай дзейнасцю. Магчыма, калі ўсе патрэбы закрытыя, а пытанні са здароўем пад кантролем, жыць у дрэве ад радзімы без магчымасці яе наведаць становіцца крышку лягчэй. Гэта быў падкаст іншай гісторыі. Каб і далей даведвацца цікавыя гісторыі пра жыццё іншых, падпісвайцеся на гэты падкаст і на Instagram іншыя. Пачуемся.